гейши, суши, манго, ниндзя. Вітаю, мяне зовут Ваня, і сёння мы з вами будзем глядзець сумо. Кожны год у вышэйшым дывізіёне праводзіцца 6 турніраў. Адзін з іх тут у горадзе Осака. Дзён 15, і кожны спартоўцаў праводзіць адзін бой кожны дзень. Ну, самі баі такія вельмі кароткія, вы нават не ўяўляеце. Што такое сумо? Гэта сумесь спорту, рэлігійных цырымоній, традыцый. А традыцый тут вельмі шмат. Каб все зразумець, трэба паглядзець гэта відэа. Ось, ну давайте пачнем з гісторыі. Кажуць, сумо з'явілася 2000 гадоў таму. Вядома, што з 7 па 12 стагоддзе турніры праводзіліся толькі ў імператарскім двары, а галоўным суддзёю быў сам імператар. Пасля сумо пачалося распаўсюджвацца па краіне. Часта з сёганамі ездзілі сумаісты ў якасці сімвала магутнасці арміі. Барацьбіць сумо па-японску гучыць як рікші, што значыць магутны ваяк. Звычайна байцы сумо трэніравалі самураяў, для якіх падзенне на зямлю ў сапраўднай бітве амаль заўсёды адзначала смерць. У эпоху Эдо сумо стала бізнесам. Спачатку сумаісты былі членамі тэатра кабукі, а потым баі выйшлі ўжо на гарадскія вуліцы. З'явілася пляцоўка, за мяжы якой нельга было выходзіць. Пляцоўка называецца дохё. Цяпер усё ў памяшканнях, таму пясок сушаць лямпамі, а не сонцам. Але ўсё астатняе робяць уручную, як і 200-300 гадоў таму. Гліну трамбуюць палкамі, нагамі, вяроўкамі, улігатняюць, сушаць. Абмяжоўваюць рынг пляцёнкай з рысавай саломы. Увесь працэс падрыхтоўкі займае 3 дні. Займаюцца гэтым спецыяльныя людзі – йобідаші, што значыць заклікаць ці запрашаць. Бо перад боем яны заклікаюць спартоўцаў на рынг. Раней пляцоўка выглядала як сінтаійскае свяцілішча, але ў пачатку 20-го стагоддзя была пабудавана першая арэна для сумо. Драўляныя калоны перашкаджалі гледачам, таму іх прыбралі і пакінулі толькі навес – яката. 4 пэндзлікі розных колераў сімвалізуюць часы года. Увогуле тут шмат адсылак да сінтаізма. У цэнтры рынга ёсць адтуліна, куды галоўны суддзя перад стартам турніру кладзе рыс, арэхі, багавіні ці іншыя прадукты. Гэта робіцца для таго, каб прагнаць злых духаў і абараніць барцоў ад траўм. Ды і сам суддзя, гёдзі, у ліку іншых абавязкаў гуляе ролю сінтаійскага святара. Адрозніць маладога суддзю ад дасведчанага можна не толькі па ўзросце, але і па апрананні. У маладых кімано таннае, бавоўнянае. Абутак адсутнічае. Шкарпэткі з'яўляюцца ўжо з вопытам. Абутак і шаўковае кімано маюць топ-суддзі. Па колеру шнуркоў і стужак можна зразумець ранг суддзі. У самых лепшых колер пурпурны. Такі рэферы судзіць баі толькі наймацнейшых сумаістаў. Суддзя павінен адразу вызначаць пераможца. У гэтым і ёсць майстэрства. Потым, калі сітуацыя неадназначная, могуць абмяркоўваць і іншыя суддзі. Часам праглядаюць і відэапаўторы. Калі сумаісты доўга абдымаюцца і не рухаюцца, суддзя можа аб'явіць тайм-аут. Баі ўжо пачаліся, але, як бачыце, людзей амаль няма.
Чаму? Па-першае, серада, працоўны дзень. Па-другое, раніца. Раніцы выступаюць толькі маладыя дэбютанты ці спартоўцы з такім нізкім рэйтынгам. Людзей пакуль не шмат, але сярод тых, хто ўсё ж такі ўжо прыйшоў, такія фанаты, як я, сярод іх шмат замежнікаў. Ну, пакуль я бачу палову, я думаю. І для замежнікаў шмат чаго робіцца. Валанцёры размаўляюць па-ангельску, адразу падбегаюць. Як вам дапамагчы? Ну, японцы. Вось расклад баёў па-ангельску, брашуры розныя, ну і гэтак далей. Ну, карацей, арганізацыя нармальная. Дык вось, людзі будуць, ну так мне сказалі. Бо эліта выступаюць у другой палове дня, пасля 14 гадзін, і квіткоў ужо на увесь турнір, а ён толькі пачаўся, яшчэ 10 дзён ісці, ужо квіткоў няма. Дарэчы, пра квіткі. Самыя танныя квіткі на трыбуне каштуюць $30 за адзін дзень. Далей ідуць месцы па 50 і 70 $. Тыя, што каля самой Дохіо, каштуюць 150. Замест сядзення дзабутон. Такая падушка для попы. Вельмі блізка да рынга, але ёсць рызыка, што на вас упадзе 150, а то і ўсе 300 кілаграм японскай культуры. На арэну можна з сабою прынесці ежу і нават алкаголь. Дзабутоны ёсць і на трыбуне, ну але, зразумела, толькі не для мяне. Але агляд з самага верху таксама не кепскі. Не ведаю, што гэта за кубак такі, але я падслухаў, што гэта нейкі кубак прэм'ер-міністра. А вось там высечаны імёны, я так разумею, пераможцаў. Не абавязкова, але часцей сумаісты выступаюць пад псеўданімам. Сувеніры, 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 сувеніры. Сувеніраў шмат, а вось рэстаранаў тут няма. Гэта мінус. Добра, што дазваляюць адзін раз на дзень выйсці і потым зайсці зноў. Пры тым, што спаборніцтва пачынаецца ўжо ў 9 гадзін раніцы, а сканчваецца прыкладна ў 6 гадзін вечарам, маглі выпускаць і часцей. Як я і чакаў, увечары арэна запоўнілася цалкам. І з кожным боем людзі падтрымлівалі больш актыўна. Спачатку проста пляскалі ў далоні. Потым ужо выкрыквалі імёны сумаістаў, трымалі плакаты. Ну а пад канец ужо было даволі эмацыйна. Жыццё маладога сумаіста даволі складанае. І справа не толькі ў жорсткіх трэніроўках. Сумо – гэта адлюстраванне японскага соцыума, дзе галоўнае падтрымліванне іерархіі. Гэта праяўляецца ў шматлікіх рэчах. Напрыклад, барцы з досведам носяць паясы розных колераў, а маладыя толькі чорныя ці шэрыя. І чакаюць свой бой яны на простай падушцы, тады як мацнейшыя маюць вялікі, мяккі, іменны дзабутон любога колеру. Але такія панты трэба заслужыць. У клубы сумо прымаюць хлопцаў з 15 да 23 гадоў. Маладыя жывуць у вельмі маленькіх пакоях, прачынаюцца з першым праменем сонца, трэніруюцца па 5-6 гадзін і ўвесь час падпарадкоўваюцца старшым. Старшым не па ўзросце, а па досведу і рэйтынгу. Гатуюць ім ежу, прыбіраюць, мыюць адзенне, драюць унітазы, пры гэтым не маюць заробак. Каб гэта спыніць, трэба ці пакінуць сумо, ці самім трапіць у эліту. Тады ўжо будзе і права мець асобную кватэру, і заробак, і кантракты са спонсарамі. Дарэчы, быў здзіўлены пабачыць, як сумаісты пешу прыходзілі да арэны. Хтосьці нават у крамы заходзіў,
хтосьці размаўляў з прахожымі. Нагадала футбольная брэсцкая «Дынама». Гэта для тых, хто ў тэме. У сумо няма вагавых катэгорый. Звычайна атлеты важаць 130-150 кг. Але не заўсёды перамагае вага. Тэхніка таксама важны элемент. Правіла простае. Нельга кранацца зямлі і выходзіць за межы рынга. Біць можна толькі адкрытай часткай далоні, нельга душыць, біць у вочы, паміж ног, тузаць за валасы, вушы і пальцы. Калі пояс у маіст разматаўся, яму прысуджаецца параза. Дарэчы, пра пояс. Ён называецца мавасі. Даўжыня 9 метраў. Падчас цырымоніі выхаду на рынг топ-атлеты апранаюцца ў цырыманіяльны кёсё мавасі, на які можна пабачыць рэкламу спонсара. Ну а ў замежнікаў часта нацыянальныя сімвалы. Замежнікі сярод сумаістаў ёсць сёння. Шмат манголаў. У топ-5 іх 3 вельмі моцныя. Таксама ёсць з Балгарыі і казах. Хацеў ему крыкнуць «Алга Казахстан», а атрымалася «Жыве Беларусь». Калі ўспрымаць сумо як нейкае традыцыйнае шоу, вельмі цікава. Дэкарацыі, адзенні, рытуалы. Я быццам быў у тэатры. А ці спадабалася сумо як спорт, я і сам пакуль не зразумеў. У канцы хачу падзякаваць тых, хто дапамагае праз Patreon і PayPal. Нагадую, гэта ўсё, каб летам канал не спыняўся. Калі вам спадабалася гэтае відэа, стаўце вялікі палец уверх, пішыце каменты, падпісвайцеся і біце ў звон. Ну а пакуль.